Добрый день, шановные сябры, добрый день, шановное господарство. 5 падзеяў ад Вячеслава Сіўчыка і я, Вячеслав Сіўчык. Мы кажем про падзеі в тыдзень з 9 по 15 сакавіка. І прапануюцца наступныя 5 падзеяў. 15 сакавіка 32 гады Конституции Беларуси, День Конституции. 9 сакавіка Израиль пачаў наземную операцию супраць Хизбаллы в Ливане. И 14 сакавіка США нанесли удары по военных объектах на иранском острове Харк. Третья падзея 15 сакавіка. В этот день отбылись выборы в Верховный Народный Сход Паўночнай Кореи, президентские так званые выборы в Республике Конго и референдум по зменах Конституции в Казахстане. 12 сакавіка День белорусского значка. 9 сакавіка 143 гады з дня нараджэння Францішка Ляхновіча, 9 сакавіка 212 гадоў з дня нараджэння Тараса Шаўчэнкі, 10 сакавіка 84 гады з дня нараджэння Міхася Ткачова, 10 сакавіка 100 гадоў з дня нараджэння Васіля Супруна, 11 сакавіка 123 гады з дня нараджэння Тодора Кляшторнага, 11 сакавіка 115 гадоў з дня нараджэння Льва Гарошкі, 11 сакавіка 139 гадоў з дня нараджэння Алеся Гаруна, 12 сакавіка 112 гадоў з дня нараджэння Владимира Клішевіча, 13 сакавіка 84 гады з дня нараджэння Сергея Ханжанкова, 15 сакавіка 145 гадоў з дня нараджэння Алексея Назаревского, 14 сакавіка День памяти Василя Захарки, 13 сакавіка День памяти Ігната Гранявіцкага, 12 сакавіка День памяти Яна Баршевского, 12 сакавіка День памяти Кузьмы Терешенки, 11 сакавіка День памяти Ивана Пулихова, 11 сакавіка День памяти Александра Власова. 15 сакавіка День Конституции. Уже 32 гады, як Конституция Республики Беларусь была прынятая. Але ж, на жаль, прапановы оппозиции Белорусского народного фронта адраджэння были откинуты, и там в апошні момент зник раздел про президента, и в этом же 94 году отбылись катастрофичные для белорусской нации президентские выборы, первые и апошние, и на хвале ожидания белорусского народа, как все-таки разобрались с номенклатурой, как люди называли мафией, до улады пришло нижайшее и среднее звено былых спецслужб Советского Союза в особе Александра Лукашенко, який одразу сталіваў диктатуру. Калі б мне коротко попросили охарактеризовать, что такое диктатура Лукашенки, ну, это такие своеособлivый султанат в центре Европы, я бы сказал, что это в первую чергу лукашенковская хлусня и беззаконие. Вот на великий жаль, вот эта лукашенковская хлусня и беззаконие, она трансформовалась за кошт передапошнего выборчего фарса 2020 года, когда отбывалась гибридная атака Российской Федерации на Беларусь в часы пандемии. Так вот, лукашенковская хлусня поехала и на диаспору про тых акторов, які прокладали шлях российским танкам на Киев, а после уже на диаспоре обвестили себя лидерами белорусской нации. Я завсёды лічыў, что белорусский народ, ён ведае, что такое закон, и законы ёсць законы. Вось якраз розніца нас, в адрозненне от лукашенковской банды и в адрозненне гэтых самообвешчаных лидеров, что мы завсёды выступали за Конституцию Республики Беларусь. И завсёды выступали менавіта за тое, что немагчыма, каб вот эта лукашенковская банда, незаконная банда кіравала нашим белорусским народом. И наша мэта была тым, каб белорусский народ зноў вернул себе право выбирать владу. Вы бачыце, что мы вельмі далёка от гэтай мэты. Але ж в 2020 году все ровно были подняты не российские стужечки вот этих сегодняшних лидеров
типу лідерів, а наші червоно-білі стяги в спробе белорусского народа здійснить все-таки революцію після кривавої неділі 9 жнивня. І ми завсёды все-таки верим в свой народ, які, конечно, подманывают, але ж белорусский народ, хотя и поневоленый, але ж живы. І гэта дае надзею на будучыню. Як і тое, што на тыдні адбылося ўзнагароджанне Міколы Статкевіча вельмі прэстыжнай прэміі в Чехіі. Вось, бо якраз калі казаць пра беларускіх лідараў апазіцыі, то натуральна Міколай Статкевіч вельмі адрозніваецца ад тых, хто сёння кажа з-за мяжы, бо ён заўжды выступаў і за Канстытуцыю Рэспублікі Беларусь, і за права беларускага народа выбіраць уладу. І вельмі кепска, што яго сёння не падтрымліваюць в замежжы, потому что есть корыстные интересы тых, кто лічыць себя чамусьці лідарамі. Свой да свайго па свае. Шановные беларусы, запрашаю вас в гэтую нядзелю 22 сакавіка на акцыі в Беластоку, прысвечаныя Дню Беларускай Народнай Рэспублікі, Дню волі. Головная акция отбудется в центре города по адресу улица Рынок, Костюшки 10, о 16 године. Так само запрошаю на встречу в белорусский хаб «Новая земля», улица Святого Роха 5, локал 32, где отбудется о 12 године встреча с лидерами Руха Солидарности разом, и где мы расповедем про святкаванне Дня воли в найновший час в Беларусі і на дыаспоры. Будзьма разом, свой да свайго па свае. 9 сакавіка Ізраіль пачаў наземную аперацыю в Ліване супраць тэрарыстычнай арганізацыі Хезбалла, гэта проксі іранскіх сілаў. І 14 сакавіка ЗША нанеслі удары па военных аб'ектах на іранскім востраве Харк. Вельмі важная была абодве гэтыя падзеі, таму што вы бачыце, што зацягнулася вайсковая аперацыя ЗША Ізраіля па Ірану. Эксперты называюць розныя даты і розныя сцэнары, што можа яшчэ далей адбыцца, але ж правдападобна, што гэтая аперацыя зацягнецца. І тое, што магчымыя наземныя аперацыі не толькі в Ліване, але ж в Іране, яно паказвае, што могуць развівацца абсалютна розныя сцэнары. Іранскае кіраўніцтва, яно наносіла і на гэтым тыдні удары па розных краінах, прычым это тлумачыцца толькі тым, што гэты крывавы рэжым аятолаў, так, гэта сапраўды экстрэмісты, але ж это ідзейныя экстрэмісты, і пацвярджаюць тое, што калі Тегеран атрымае ядерную бомбу, то яны сапраўды прыменяць гэтую зброю супраць Ізраіля і паставяць весь свет абсалютна страшную сітуацыю, практычна пачаўшы на Блізкім Сходзе Трэцюю сусветную вайну. Вельмі цікава тое, што лукашэнкаўскі рэжым, ён спрабуе все-таки заняць асцярожную пазіцыю в адносінах гэтай вайны. Як наступства гэтага, напрыклад, все лукашэнкаўскія структуры падкрэслілі, што удар амерыканскі па востраву Харк был скіраваны якраз супраць вайсковых аб'ектаў. Бо праз гэты востраў праходзіць асноўная маса нафты Ірана. З нафтай зараз в свеце все вельмі кепска, тому што Іран здольны быў все-таки правесці дзеянні, якія прывялі да таго, што кошт на барэль каля $100, і, магчыма, яшчэ будзе падымацца. На вялікі жаль, в этой ситуации зняты санкции
часова з путінської Росії по нафті, і таким чином злочинна імперія зла, она отрымливает миллиарды долларов, потому что вся сила вот этого гибизма, реванша гибизма, был на тем, что спекулятивные кошти на нафту вішаскали Путін при владі. От зараз знову спекулятивні кошти на нафту, що на користь і Москві, що на користь іншим терористичним режимам і особним терористичним груповкам, які вельми шмат. Я не ведаю, повторюся, так, як далі буде розвиватися сценар. Заважу, что Иран нанес удары по французской войсковой базе. Вось. Это при том, что Франция, она займает позицию супроть Трампа. И практично зараз вельми такая напруженейшая ситуация, потому что единства на Заходе нема. И для шмат яких політиків, яких я називаю не большевиками, головне это змагатися з Дональдом Трампом, а все остальное можно типу зробити пасля. Самогубшая політика, і гэта таксама дапамагае вот гэтаму крывавому режиму аятолаў в Іране працягваць барацьбу і спрабаваць навязаць свае сцэнары. Не ведаю, што будзе далей, вельмі хацелася бы, каб все-таки здарыўся іранскі цуд і не было великих ахвяраў сярод людзей, і рэжым, які в далёкім 79 годзе быў створаны, все-таки сышоў в небыццё. Бо гэта адзін з жахлівых рэжымаў, які ёсць в свеце. Пра гэта таксама трэба памятаць і ведаць. Свой да свайго па свае. Шановныя сябры, запрашаю вас на День воли в Варшаве. Акция отбудется в наступную субботу, 28 сакавіка, початок о 16 године на пляцы Три Крыжи каля костела Святого Александра. Свой до своего по свое. Ну, я заўсёды кажу в 5 падзеях про выборы, ну, але ж тут, вот якраз 15 сакавіка, на свята нашей Конституции, якую растоптал і згвалціў злачынны рэжым Лукашэнкі. Вось, адбыліся розныя падзеі, якія вельмі цяжка называць выбарамі. Ну, спачатку в Паўночнай Кареі, там под ціскам абставін, яшчэ дзед сённяшняга дыктатара вымушаны быў імітаваць нейкія выбары. Там ёсць такі орган, які называецца Верховный Народный Сход, от якого нічого не залежить, бо вирішає все диктатор, оформляється це праз партію, а ті, хто в Народному Сході, їхня задача просто бить в лапки, вось, підтримують проводира, і все, що партія і проводир спускають, автоматично підтримувати. Ну, там вот такие черговые выборы фарс отбылся без всякой альтернативы. По официальных звестках 99,99 выборщиков приняло удел, а в той окрузе, где йде сам диктатор, это уже внук, нагадаю, бо там целая династия, Ким Чен Ын, аж 100% выборщиков пришло и проголосовало за любимого проводира. Конечно, это все хлусня, конечно, все тримается на тотальном страхе и репрессиях. Але ж режим Лукашенки з московської подачі вельми хоче зробити Паўночную Корею в Європі з Білорусі. Так не повинно бути. Так само в этот же день отбылись так званые президентские выборы Дени Сасу Нгеса в Республике Конго. Это старый 82-годовый уже діяч, який войсковец был, так, удзельнічал в некальких переворотах, вот, в выніку захопил посаду президента, кроваво захопил, але ж в часы перебудовы, так, которые проводил Советский Союз, бо он еще очолював типу марксистскую партию в Африке, так, якая была кіроўчай. Вот, и он вымушен был пойти на реформу, одразу проиграл выборы,
стал третьим. Вось, у него была пауза в 5 годов. Вось, ну, праз 5 годов он снова захопил уладу и синими своими пальцами так абсолютно не хочет отпускать. И, в принципе, такие Лукашенко в Конго, ці Лукашенко переносит в Европу тое, што робіцца в Афрыцы, тут зразумець немагчыма. Таксама лічбы недзе прыкладна такія, як любіць Лукашенко па сваіх выбарчых фарсах. І натуральна людзі там абсалютна не маюць права выбіраць уладу, і што там будзе далей з уладай невядома, колькі ён там жыць будзе, бо 82 гады все-таки гэта дастаткова сур'ёзны ўзрост. А вот 15 сакавіка была вельмі складаная ситуация. Референдум по зменам Конституции в Казахстане, який был инициирован президентом Казахстана Такаевым. Это уже не первые правки. В Конституции на черговый раз было переписано. Натурально, знову таки, коли мы казать про демократию, там близко ничего нема. Але в той ситуации, в якой опинулась такая складаная азиатская країна, як Казахстан, вось, вельмі цяжка зрабіць доўгатэрміновы прогноз, до чего это все приведет. В всяком разе, негледзячы на недемократичность всех процедураў, явно взмацняется суверенитет Казахстана, и он все далей адыходзіць от Москвы. Правда, побач Пекин, под які таксама трапляет Казахстан, бо американская супротивага дастаткова слабая и трымаецца в основном на тым, что там есть американские нафтовые компании, якія здабываюць нафту. Таму паглядзім, што прынесе Казахстану гэтая уже новая конституция. И вельмі спадзяемся, что там не будзе таких жахлівых наступстваў, як в Беларусі, бо якраз референдумы это звычайна любимая гульня диктаторов. Там. И Лукашенко это яскрава продемонстравал, бо ён провел уже дастаткова шмат референдумов, и кожны референдум был жахлівы для белорусского народа. То, что там сфальсифікаваныя выборы, вынікі этих референдумов, яны юридично никчемные, от этого белорусскому народу, які позбавлены всех прав и свободов, не легче, потому что вы же бачите, як на ваших очах вот этого старого бандита Лукашенко все равно спробуют отмыть, вот, спробуют показать, как быстро было в Беларуси уже все, и только Лукашенко, и за им треба домовляться. Да тут еще и диаспора подыгрывает, она так само хочет домовляться с бандитами, больше она ничего не хочет. Вось. Тому спадзяемся, что все-таки Казахстан дойдзе до того, что демократия повинна быть, и этой демократии мусит гарантовать как раз Конституция. Свой до своего по своє. Шановные белорусы Варшавы, зараз весна. Кто ожидает набыть кветки, те вельмі файные букеты, запрашаю в краму по продажу кветок, якая в районе Ронда Витрачна по адресу улица Кабельска, 6. Свой до своего по своє. Что с Беларуси абсолютно идут трагичные новины штодзень. Тому вот 4-ю падзею все-таки зрабіў вельмі такой позитивный, станоўчы. Это 12 сакавіка, День белорусского значка. Абсолютно неупадково, что Москва не смогла навязать до конца свой сценарий в 2020 году, хотя, сдается, все было в их руках. И были подняты наши стяги. В вынику вот как раз кровавой недели 9 жніўня 2020 года, якая мает абсолютные аналогии с 9 студеня 1905 года в Российской империи, когда повели рабочих в Петербурге на расстрел на Дворцовую площадь. Вось. И там началась так званая первая российская революция. В Беларуси так само была спроба революции, бо люди были обурены тем, что белорусов забивают. Вы памятаете, что тогда не было никаких штабов. Вось. Вы памятаете, что говорили удельники вот этого большого фарса, як закликали белорусов не выходить на улицы, не змагаться с карниками лукашенковского режима. Але ж белорусы змагались за волю, змагались за свободу, и над ими были подняты по всей краине
бело-червоно-белые сцяги. Вот першы раз в нашай гісторыі гэта адбылося менавіта 12 сакавіка уже далёкого 1917 года па ініцыятыве структураў, які ачольваў Роман Скірмунд, вельмі вядомы палітык таго часу. І впершыню тады Менск быў бел-чырвона-белы. Бо так вось нават і акцыя называлася па прапагандзе нашай нацыянальнай сімволікі яшчэ в далёком 1917 годзе, што это дзень беларускага значка. Рух салідарнасці разам ён праводзіў акцыі, каб нагадаць беларусам, што такі дзень ёсць. Это вельмі важны дзень. І я лічу, што все роўна, рана ці позна, 12 сакавіка у нас будзе афіцыйна днём беларускага значка. Так будзе. Асабліва улічваючы, што гэтая дата, яна вельмі блізкая да самого великого нацыянального нашего свята. Это Дня волі, Дня Беларускай Народнай Рэспублікі, акта 25 сакавіка. І нам не трэба забывацца пра тое, што сёння адзіны легітимны орган, які ёсць у беларускай нацыі па-за межамі Рэспублікі Беларусь, да і в межах Рэспублікі Беларусь, гэта менавіта Рада Беларускай Народнай Рэспублікі. Таму са святамі вас, шановныя сябры, як бы цяжка не было нам і нашаму беларускаму народу, потому што ж ведаеце, што людзей сажаюць на тыдні чарговыя антибеларускія акцыі лукашэнкаўскага рэжыма, калі знішаюцца уже беларускія кнігі, калі ўзбуджаны крымінальныя справы па вядомым выдаўцах і распаўсюджаннікаў менавіта беларускіх кнігоў, якіх я ведаю. Это, конечно, все вельмі жахліва, але ж не губляем надзеі і аптымізма. Бо дата 12 сакавіка і наш бел-чырвоны-белы сцяг даюць нам падставы спадзявацца на тое, што Беларусь не толькі выстаяць, але ж і пераможа. Так і будзе. Свой да свайго па свае. Шановныя сябры, калі ласка, падтрымайце YouTube канал Вячеслава Сіўчыка, мой YouTube канал. Вельмі прашу, распаўсюджыце інфармацыю, што такі YouTube канал ёсць. Калі ласка, глядзіце, калі ласка, лайкайце, калі ласка, каментуйце ды задавайце пытання. І хто можа, а это вельмі патрэбна, аказвайце фінансавую дапамогу па першай спасылцы пад гэтым відео. Давайте разам прарываць інфармацыйную блакаду, якую зрабілі навокал беларускага народа, бо толькі разам мы гэта можам зрабіць. Свой да свайго па свае. 9 сакавіка 143 гады з дня нараджэння Францішка Ліхновіча, пра якое казаў якраз в мінулых 5 падзеях, бо был ягоная гадавіна трагічнай гібелі, калі его забілі в віленскай кватэры. Великий беларус, калі ласка, чытайце адзін з першых свеце твораў пра злачынства камунізма кіпцёра ГПУ. Там написано і пра сённяшнія рэпрэсіі в Беларусі, бо сапраўды вялікі пісьменнік пісаў беларускую правду, хаця якая вельмі горкая, што трэба ведаць, чытайце іншыя творы Францішка Ліхновіча, які быў паміж тых беларусаў, які падымалі беларускі тэатр. 9 сакавіка 212 гадоў з дня нараджэння Тараса Шевчэнкі, класіка украинской литературы, великого поэта. Вот прочитайте, калі ласка, разрытую могилу Тараса Шевчэнкі, і вы зразумееце тую трагедыю, якая адбываецца зараз ва Ўкраіне, дзе партрэты Тараса Шевчэнка паўсюль, але ж такое адчуванне, што некаторыя творы великого Кабзаря чытаць не хацелі. Вельмі вялікі ўплыў Шевчэнкі на беларускае адраджэнне. Амаль што все наши вядомыя класікі, выбітныя паэты перекладалі Тараса Шевчэнкі, бо сапраўды ён пісаў проста гениальна. І менавіта ён і з'яўляецца рэальным бацькам украінскай нацыі, бо здольны быў сфармуляваць ідэі, якія будуць адстойваць заўсёды, і Украіна не згіне, бо яна мае великого
Тараса Шевченка. І абсолютно випадково, що менавіта 9 сакавіка була акція «Україна без кучми», по выніках якой возникло 18 палітвязняў, унсоўцаў. І практычна все гэтыя людзі, яны былі заўжды з беларускім народам. Вось. І наколькі магчыма, нягледзячы на все габ'ё, дапамагалі беларусам в барацьбе за незалежнасць і дэмакратію. Внёсак персанальна Тараса Шевченкі в барацьбу беларусаў за свае правы таксама аграмадны. І мы это памятаем. 10 сакавіка, вось 4 гады з дня нараджэння Міхася Ткачова, таксама вялікі беларус, уже наш сучаснік, который вельмі добра ведаў, адзін з лідераў беларускага адраджэння найноўшага часу, намеснік старшыні сойма Беларускага народнага фронта адраджэння. Ён быў выбраны на першым з'ездзе. Адзін з стваральнікаў, першы старшыня нашай гістарычнай партіі ПСДГ, абсолютно відомий пісьменнік. Я був на його похованні, бо сышола на великий жаль рано. Ви ж бачите, зрост такий, що не в 92-м году, конечно, треба було, каб він покинув Білорусь, а значно пазней, бо тоді був нанесений вельми моцний удар по всьому білоруському адрадженню. І він займав вельми шмат ключових посадів. Він і керував білоруською енциклопедією, і вельми файні тоді ішли томи білоруської енциклопедії. Ён был старшынёй БСДГ, ён был выбітнейшым гісторыкам. Мы памятаем велічнага Міхася Ткачова, які нават сваім выглядам паказваў, што Беларусь, яна сапраўды моцная. 10 гадоў юбілей, 100 гадоў з дня нараджэння Васіля Супруна, таксама великого беларуса. Яшчэ юнаком ён здольны быў стварыць организацию «Чайку», организацию белорусского супротива коммунистичной навалы, за что его захопили чекисты в 1946 году и кинули в ГУЛАГ, який он так само вытрымал. Поэт, интеллектуал, не сдался нелюдям, здольный был вернуться на Батьківщину, он сам со Слонімщини жил, с Слонями, дожил до того, что ягонная идея ожыццявілася и Беларусь стала незалежной державой, прымаў удзел в грамадскім жыцці, активно прымаў удзел. На вялікі жаль, ён не дачакаўся, каб была знішчана злачынная лукашэнкаўская банда, бо пайшоў на небесы ў 2007 годзе. А яшчэ ён адзін з тых людзей, які паказвае шлях беларускаму народу, што нельга здавацца ворагам. 11 сакавіка, 123 гады з дня нараджэння Тодора Клішторнага, які был расстреляны в Курапатах 30 кастрычніка 1937 года. Выбітнейшы беларускі паэт, вельмі файныя пісаў вершы, знішалі ворагі беларускае слово, беларускіх паэтаў, беларускую літаратуру, беларускую мову. Таму яны расстралялі Тодора Клішторнага, як і шмат яшчэ іншых беларускіх пісьменнікаў. Але дачкі Клішторнага не далі забыць пра бацьку беларускаму народу, пра свайго бацьку. І гэта паказвае, што вельмі важна, каб все-таки ішло пакаленне за пакаленнем, бо барацьба ідзе вельмі цяжкая. 11 сакавіка, 115 гадоў з дня нараджэння Льва Горошкі. Выбітнейшы беларускі дзеяч, гэта грэка-каталіцкі святар, які все сваё жыццё прысвяціў Богу і Беларусі. Ён змог выехаць па-за межы БССР, таму дзейнічаў і в Рыме, там вельмі вялікія его заслугі перед беларускім народам, і в Лондоне, Великобритании. І сапраўды гэта адзін з выбітнейшых беларускіх дзеячоў, як шмат хто з нашых святароў, якія сапраўды абсалютна неабходны нашаму беларускаму народу. 11 сакавіка, 139 гадоў з дня нараджэння Алеся Гуруна. Гэта не толькі выбітны беларускі паэт, гэта таксама беларускі рэвалюцыянер, беларускі адраджэнец, які быў рэпрэсаваны яшчэ царскімі ўладамі, катаржанін,
На великий жаль, репрессии московские нанесли непоправимую шкоду его здоровью. У него были сухоты, и он помер вельми рано, в 20-м году. Помер далеко от батьковщины, уже в Кракове, потому что его уговорили поехать лечиться. Але ж мы памятаем Олеся Горуна и невыпадково ему присвячали верши уже мои сучасники поэты. 12 сакавіка 112 гадоў з дня нараджэння Владимира Клішевіча. Это таксама беларускі паэт, таксама ахвяра сталінскіх рэпрэсій, які здольны быў выехаць па-за межы Беларусі. Такім чынам ён уратаваўся. Дзіўная рэч, ён пайшоў на зговор з камуністамі і нават прыязджаў в БССР, его пропускали, займаўся прапагандай, як добра жывуць беларусы при камуністах, это при том, что вынішалась цалкам беларуская мова. Помер ён на эміграцыі. 13 сакавіка 84 гады з дня нараджэння Сергея Хржанкова. Гэта наш калега, адзін з заснавальнікаў руху салідарнасці разам, але значна больш вядомы як беларускі дысідэнт, як стваральнік маладзёвага антикамуністычнага гуртка в Менску, за што ён атрымаў ад камуністаў 10 гадоў палітычных мардовскіх лагероў. І адзін з групы асуджаных, ён адмовіўся ад таго, каб его датэрмінова вызвалілі, потому что не лічыў себя виноватым, лічыў, что это камуністы все парушаюць, а не ён. Имел рацию, потому что ён опирался на то, что шмат хто з его родных был репрессованы менавіта камуністамі, бо и в школу он пошел в Магадане, и в Беларусь его семья вернулась уже тады, только калі пачалась хрущевская адліга. Вельмі вялікі ўплыў ён аказаў на рух салідарнасці разам. Вельмі шмат якія акцыі былі якраз закладзены Сергеем Хржанковым. Для меня абсолютно страшно тое, что калі не стало Сергея Миколаевича, мы зрабілі медаль імя Сергея Хржанкова, вручалі раз в год, але ж нават гэтая ініцыятыва была заблокавана, і, конечно, это вельмі страшно. Я вельмі хачу, каб все-таки гэтая медаль адрадзілася, а Сергей Хржанков заўсёды застанецца в гісторыі беларускага народа як сведчанне того, что беларусы ніколі не здаваліся і здавацца не будуць, нават в цяжкія часы. 15 сакавіка 145 гадоў з дня нараджэння Алексея Назаревского. Это вядомы беларускі дзяж в заходняй Беларусі при польскай акупацыі. Он был абраны сенатарам, дзейнічаў в беларускам пасольскім клубе. Трапіў пад камуністычныя рэпрэсіі, калі саветы захапілі заходнюю Беларусі в 1939 годзе. Здавалось, уже уратаваўся, бо, негледзячы на ўзрост, его отправили в армию Андерса, але ж калі он помер, ідзе до конца невядома, бо вот эта дата, якая ёсць на пытанне, 42 годзе, по офіцыйнай версіі, ён помер в шпіталі в Куйбышы. 14 сакавіка дзень памяці Васіля Захаркі, выбітнейшы беларускі адраджэнец, дзеяч Беларускай Народнай Рэспублікі, чацвёрты наш прэзідэнт, старшыня БНР. Великая его заслуга в том, что были уратованы архивы БНР. Как раз Лариса Гениуш, великая Лариса Гениуш, была секретарем в часы Василия Захарки. Помер он в Празе, похованы, есть могила, куда завсюди приходят белорусы, каб ушанаваць память одного з бацькоў адраджэння нашей незалежности в 20 стагоддзі Василя Захарки. 13 сакавіка дзень памяти Игната Гранявицкого. Таксама показчик того, что белорусы ніколі не сдадутся. Мне найбольш падабаецца тая романтичная версия Владимира Короткевича, что Игнат Гранявицкий, калі забіў 13 сакавіка Александра II, и он отпомстил за Кастуся Калиновского. Это здарылось в 1881 году. Гранявицкий адмовился называть свое имя и прозвище и помер так само в этот день, когда он здольны был забить
кривавого Александра, який подавил повстание Калиновского. Калі был всебеларускі з'езд в 17 годзе, все делегаты з'езда хвилинное молчание ушановали память Игната Граневицкого. Мы памятаем про этого великого белоруса. 12 сакавіка день памяти Яна Баршэўскага. Гэта один з пачынальнікаў беларускай літаратуры. Якраз быў ён знаёмы з Тарасам Шевчэнкам, і вялікі ўплыў Тарас Шевченко на яго аказаў. Мы вельмі доўга наогул не ведалі даты ягонага жыцця, з годам нараджэння да гэтага часу пэўныя пытанні ёсць. Але ж цяпер мы дакладна ведаем, што пайшоў он в небесную Беларусь 12 сакавіка 1601 года, бо гэта горад Чуднов Жытомірскай вобласці. Рух салідарнасці разам паспеў правесці в 19 годзе да пандэміі акцыі ушанавання памяці Яна Баршэўскага, там, где ён был на каталіцкіх могілках пахаваны. І я вельмі спадзяюсь, што гэта традыцыя таксама не застанецца забытай, бо дзякуй Богу, што ёсць такі твор, як Шляхціч Завальня, альбо Беларусь фантастычна аповедах. І калі пачынаць чытаць эту кнігу, то самая першая глава гэта якраз тое, што кожнаму беларусу трэба ведаць пра Беларусь. 12 сакавіка дзень памяці Кузьмы Цярэшчанкі. Это вядомейшы дзеяч Беларускай Народнай Рэспублікі, міністр унутраных спраў. Але для меня заўсёды вельмі кранальна было то, што калі падчас слуцкага збройнага чына паўстанцы адбілі Семежава, там был парад, и министр Рады БНР просто заплакал, когда пошли на молодые хлопцы под червоно-белыми стягами со зброей, где была погоня у них на форме. Был ён пасля живым не так шмат часу, потому что, вы ведаете, беларусы не мелі практычна саюзнікаў. Ён спрабаваў, каб Польша все-таки падтрымала беларускіх незалежнікаў і Літва, але ж вярнуўся в БССР і загадкова загінуў уже ў 22 годзе 12 сакавіка. Афіцыйная версія, што гэта сердечны прыступ, але што это і як там было, это невядома. 11 сакавіка дзень памяці Івана Пуліхава. Мінчук, ён нарадзіўся в Менску, СР. В Менску адбыўся курлаўскі расстрел, бо Курлов быў такі расійскі губернатор Менска, і забіта было больш 100 чалавек. І эсеры прысудзілі Курлова да забойства. Вось гэта спрабаваў здзейсніць якраз Іван Пульхов. На жаль, Кат выжил, а его схапили и повесили 11 сакавіка на браме Печаловского замка, вот этого сезона номер 1, который только недавно перестал існаваць. Мы памятаем про спробы отпомстить Кату, мы памятаем про Мінчука Ивана Пуліхова. И 11 сакавіка дзень памяти Александра Уласова. Титан беларускага адраджэння, он разам заўсёды был з братамі Луцкевіча, вельмі шмат што зрабіў, вельмі моцна выглядал фізічна, сапраўды такі асілак, заснаваў грамадную просто массу беларускіх арганізацый, ачоліў розныя беларускія ініцыятывы, все рабіў для беларускага народа. І натуральна был знішчаны камуністычным рэжымам. Абставіны смерти таксама до конца невядомыя. Таксама падкрэсліў бы, што его в якасці сенатара абраў беларускі народ, і он был в сенате Польши, калі Польша захапіла заходняя Беларусь. Выбітнейшы дзеяч, які таксама паказвае, што наш беларускі шлях, ён хаця і цяжкі, але ж заўсёды гэты шлях ёсць да перамогі, бо такие моцныя асобы беларускага адраджэння. І мы просто не маем права, каб Беларусь не выстаяла і не перамагла. І так будзе.
Жыве Беларусь!